А тут что? Ух ты, какая классная картинка! Ну, папа, ну можа хопіць, мая чарга. Ну, я таксама хачу паглядзець. А я яшчэ не наглядзеўся. Набярыся цярплівасці. Ого, гэта ж яшчэ лепей. Ох, добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. А хто па мяне крыўдзіць? Ой, заступіцеся хоць вы за мяне. І нічога я не крыўджу. Прывітанне, сябры. Мы ж дамовіліся глядзець кніжку па чарзе. І зараз мая. Ага, ужо цэлую гадзіну твая і твая. І зусім не гадзіна. А, ўсё роўна доўга. Ну, аддавай Не аддам! Не аддам! Не аддам! Добры вечар, сябры, прывітанне. Не прывітанне, Нестар, усё роўна не аддам. Так. Што ў вас тут адбываецца? Зноў спрэчка, так? Гэта ўсё за Цёмы. Гэта ўсё за Цёмы. Ты мне кнігу не даеш. Але я яшчэ сам не даглядзеў. Ой, а што гэта? Нестар, ты чаго? Ну а як мне вас яшчэ было спыніць? Паглядзіце, да чаго вы Смайліка давялі. Нават ён перастаў усміхацца. Ой, няўжо гэта за нас? За вас, за вашай спрэчкі. А ў яго, між іншым, сёння дзень нараджэння. Праўда? Чыстая праўда. А мы так кепска сябе паводзім, як няёмка. Ой, і што ж нам рабіць, каб Смайлік ізноў заусміхаўся? Хутка выправіцца. Па-першае, перастаць спрачацца, а па-другое, павіншаваць яго. Добра, 3, 4. Віншуем! Ну, і як там наш Смайлік? Усё роўна сумны. Мусіць, моцна пакрыўдзіўся. Ну тады давайце яго развесялім. Ага, наладзім прыемнае прадстаўленне. Правільна, і Смайлік зноў заўсміхаецца. Так давайце хутчэй пачынаць. Давайце. Казка пра усмешку для нашага сябра Смайліка. Даўным-даўно жылі-былі двое вясёлых сяброў. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Прывітанне, дружа! Салют! Як я рады цябе бачыць! І я давай разам гуляць. Давай! Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Яны заўсёды усміхаліся і весяліліся, і жыццё ў іх было таксама вельмі радасным. Але аднойчы побач з імі пасяліўся злы чараўнік. Весела ім увесь час, весела, а мне заўсёды сумна. Як жа мяне гэта злуе. Вось вазьму зараз у каго-небудзь з іх і украду усмешку. І тады паглядзім, хто будзе смяяцца апошнім. І... Ля-ля-ля. Ну і весела мы с тобой погуляли. Я тут падумаў. Што? І зусім гэта не весела. Чаму? Не весела і ўсё. І ўвогуле мне болей не хочацца смяяцца. Ой, і што гэта з ім? Атрымалася. Цяпер я буду адзін вясёлым. Дык гэта за цябе, злы чараўнік. Мой сябар перастаў усміхацца. Ага, з-за мяне. І мне гэта вельмі падабаецца. А мне? Не. Што? Ну, аддавай чароўную палачку. Ты чаго? Аддай. Глянь, што прыдумаў. Не дазволю крыўдзіць майго лепшага сябра. Пачакай, пачакай. Ты не ведаеш, як кіраваць палачкай. Па ходзе разбяромся. Вяртай усмешку! Зараз жа! Дружа, ты дзе? Давай далей гуляй! Ура! Спрацавала! Чакайце, чакайце, а як жа я? Мне так і заставацца сумным. Ну што, трэба проста усміхнуцца і стане весялей. А я не ўмею. А ты паспрабуй, паспрабуй. Гэта лёгка. І вельмі прыемна. Вось так. Шырэй! Шырэй смешку! Вось так, так! Да, ты, аказваецца, зусім не злы. вясёлыя, калі усміхаецеся. Праўда? Кроплі, а давай разам гуляць. О, я з задавальненнем, а вы мяне возьмеце? Возьмем, возьмем. Вось так. Адна маленькая усмешка ператварыла злога чараўніка ў добрага. І свет стаў яшчэ больш радасным. А класна ў нас атрымалася, праўда? Проста цудоўна. Як думаеш, Нестар, а Смайліку спадабалася? Давайце разам паглядзім. І... Усміхаецца! Ура! Ура! Ну што, сябры, давайце яшчэ раз яго павіншуем з днём нараджэння. Віншуем! І яшчэ адзін падарунак для яго. Мультфільм! Усміхайцеся, сябры! Эх, ну вось і ўсё, сябры. Дзень падышоў да завяршэння. Час класціся спаць. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да пабачэння, сябры. Вясёлых і радасных вам сноў, маленькія. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай.